Яны пакінулі кабінеты гальштукі, каб паказаць сябе з іншага боку. Сёння ў канцэртнай зале «Верхні горад» праходзіць творчы конкурс кіраўніцтва Мінска і Мінскай вобласці. Свае каманды на спаборніцтвах прадставілі сталічны савет дэпутатаў, Мінгарвыканкам і адміністрацыі раёнаў. Візітнай карткай сталі крэатыўныя відэаролікі, а таксама творчыя конкурсы. Все очень просто. Впервые надо поздравить горосполком с почином, что смотр конкурс художественной деятельности проводится впервые. Это элемент шикарной корпоративной культуры и предельно сплачивает коллектив. А депутатам горсовета, ну иного ничего не остается, как поддержать этот высокий статус, показать свою сплоченность, креативность и творческий дух. У нас было заседание творческого президиума, где было принято решение репетиции не пропускать. И так последних две недели с 18 до 22. Вот так. Команды змагаюцца за перамогу ў такіх намінацыях, як самая творчая, самая стыльная і самая крэатыўная. Трыумфатары і прызёры спаборніцтва атрымаюць ганаровыя дыпломы. Конкурс «Зрабіць горад лепшым – наш абавязак і прафесія» прайшоў у сталіцы першы раз.